Вітаю, шановне спадарства, з вами Ярослав Стешик. У эфіры «Аб'ектыў». Не толькі хоккей. Датская спартовая канфедэрацыя прапанавала прыняць чэмпіянат Еўропы па велатрэку ў Капенгагене замест Менску, каб сілавы рэжым у Беларусі не мог выкарыстаць спартовую імпрэзу ў палітычных мэтах. А што яшчэ сёння ў выданні? Американцы натиснуть на Москву за поддержку Лукашенки. Поддержка из Кремля приходит по разным каналам, в том числе и по олигархическим, да, и денежные, финансовые и так далее. Колония за Карагод. Если бы это все рассматривалось хотя бы с точки зрения общей логики, дело бы развалилось, еще даже не дойдя до суда. Но поскольку это все рассматривается с точки зрения политики, ну вот, имеем такие выводы. Юр'я. Традиция живе. Дарим кусочок хлеба в землю и просим, бо без Бога не до порога. Просим у Бога воткнуть землицу, выпустить росицу. Центр выбаркам Лідіі Ярмошынай абвесціць датэрміновыя прэзідэнцкія выбары. Але толькі калі датэрміновыя выбары зладзяць у Амерыцы. Такую невыканальную умову Вашынгтону паставіў Александр Лукашенко у адказ на патрабаванні дэмакратычных пераменаў і на санкцыі, якія стаяць за гэтымі патрабаваннямі. Пры гэтым абмежаванні Белага дому могуць ударыць і па расійскіх донарах рэжыму Лукашэнкі. Юлія Цельпук. Беларускі рэжым паслядоўна напаўняе калонікі прыхільнікамі пераменаў. Вы согласны, ребята? Новая адміністрацыя ЗША паслядоўна цісне на рэпрэсіўны рэжым. Пасля выступу Святланы Ціхановскай у камісіі правоў чалавека Кангрэсу ЗША прагучаў заклік да вызвалення палітвязняў, расследавання злачынстваў рэжыму і справядлівых выбараў. Сярод новых прапановаў увядзення індывідуальных санкцыяў супраць буйных расійскіх бізнэсоўцаў і партнёраў Лукашэнкі. Санкцыі павінны быць накіраваныя супраць Міхаіла Гуцырыева, расійска-брытанскага алігарха, вельмі блізкага да Лукашэнкі. Гуцырыеў дапамог Лукашэнку замяніць тэлевядучых, якія звольніліся ў знак пратэсту супраць рэпрэсій. Ягоны сын набыў 5-ы паводле велічыні банк у Беларусі. Ягоная ж нафтавая кампанія «Сафмар» пастаўляла ў Беларусь нафту пасля скарачэння паставак Пуціным. У спісе павінны быць Герман Грэф і Ашчадбанк. Банк ВТБ, ВЭБ і Газпромбанк гуляюць ключавую ролю у беларускай банкаўскай сістэме. Гэта вельмі лагічнае рашэнне, кажа прыхільнік санкцыяў еўрадэпутат Пятрас Аўштравічус. Маўляў, санкцыі супраць Расіі ў сувязі з яе палітыкаю ва ўкраіне і Беларусі непазбежныя і з боку Еўропы. Поддержка из Кремля приходит по разным каналам, в том числе и по олигархическим, да, и денежные, финансовые и так далее. Поэтому сдерживая режим Лукашенко, надо действовать и давить на тех лиц, политиков и, я бы сказал, предпринимателей или олигархов из России. Дзяржавы Великай Сямёркі таксама публічна заступіліся за дэмакратычную частку Беларусі. Аўтарытарная частка адказала. Я за выборы, которых они требуют. Я переживу все, переступлю через то, что мы независимы, суверенны, мы будем сами это решать, и правильно ты сказал. Я готов. Параллельно с американцами. Американцы пусть назначают досрочные выборы, и мы в этот же день назначим в Беларуси выборы. Вонкава-палітычнае ведомства Беларусі запэўнівае, што падрыхтавала сцэнары захадаў у адказ сваім апанентам з еўрапейскіх і заходніх краінаў. Чакаюць, цытую, на наступныя рашэнні партнёраў. Еўрапарламент адклаў, прынамсі, да наступнага месяца прыняцця 4-го пакету санкцыяў. Хоць чакалася, што яго прымуць следам за эканамічнымі санкцыямі ЗША і ўнясуць туды больш адчувальныя для беларускай улады абмежаванні. Пакуль Еўропа шукае супольнага рашэння ды распрацоўвае пакет эканамічнай падтрымкі для дэмакратычнай Беларусі, ЗША самі па сабе робяць санкцыйныя крокі.
Америка может дозволить себе поводить чисто, ну скажем, идеологично, идейно и политично. В той час, як некоторые країни Єврозв'язу вимушені звертати увагу на гэта эканамічны чыннік і разумець, што гэта прынесе ім нейкія не тое, што праблемы, а нейкія эканамічныя пертурбацыі, трэба будзе мяняць партнёраў і гэтак далей. Еўропа выпрацоўвае супольнае рашэнне, па якім, магчыма, кансэнсус ужо мае бальшыня. Тыя ж самыя беларускія лабісты працуюць, там спрабуюць хаця б зачапіцца за адну-дзве краіны, і гэта ўжо стварае пэўныя праблемы. Калі мы чуем, што санкцыі былі перанесены, нам не паведамляюць пра што, но хутчэй за ўсё гэта калі нейкая краіна не жадае галасаваць. У гэты час расце палітычны ўплыў Расіі на кіраўніка Беларусі, якому ўсё цяжэй знаходзіць рэсурсы на ўтрыманне эканомікі ва ўмовах міжнароднай ізаляцыі. Юлія Цяльпук, Белсат. Сёння Александр Лукашенко сапраўды разышоўся з колькасцю і якасцю палітычных заяваў. Напрыклад, заявіў, што ветэраны ўсё ж атрымаюць святочныя выплаты, хоць раней Міністэрства працы гэтыя выплаты не запланавала. Таксама Лукашенко паабяцаў новыя падрабязнасці ў справе аб замаху з пераваротам. То, что вы, журналисты с чекистами, провели эти операции и людям показали цветочки. Цветочки вы показали. Ягодка еще не показана. Но мы покажем ее, и вы ужаснетесь. Они, знаете, как дурачки на это реагируют. Но это наши реагируют, которые глубоко этого не понимают. А там философы, старики, они же не могут. Слушайте, они бы и не делали это. А вот кто это планировал делать, это мы знаем. А кто исполнитель, очень важно, он покажет. Никто же тут фейками не занимался. Мы показываем конкретные факты. Но самое главное, они же признаются. Лукашенко хваравіта адрэагаваў на заяву супраць яго ў федэральную пракуратуру Нямецчыны, заявіўшы, што немцы не могуць яго судзіць, бо яны нашчадкі фашыстаў. Гаворка пра заяву, якую падалі нямецкія адвакаты, ад імя 10 пацярпелых ад катаванняў беларусаў у межах механізму універсальнай юрысдыкцыі. Лукашенко абвінавачваюць у злачынствах супраць чалавечнасці падчас разгону мірных паслявыбарчых пратэстаў. Затое сілавікоў, перадусім з КДБ, Лукашенко сёння хваліў і выдаваў дзяржаўныя ўзнагароды. Палата прадстаўнікоў прыняла ў другім чытанні драконаўскія папраўкі ў крымінальны кодекс. Паводле новай рэдакцыі крымінальная адказнасць будзе распаўсюджвацца на ўладальніка інтэрнэт-рэсурсу, незарэгістраванага як сеткавае выданне, за паўторны распаўсюд забароненай інфармацыі, а таксама на грамадзянаў за ўдзел у экстрэмісцкім фармаванні і неаднаразовы ўдзел у несанкцыянаваным масавым мерапрыемстве. Пры першых двух затрыманнях на акцыі адміністратыўная адказнасць, пры наступных крымінальная. Судовую тэму працягне Каця Малей. Музыка свята нібыта карнавал. Так успамінаюць вераснёўскія падзеі відавочцы. На скрыжаванні праспекту Машэрава і бульвару касманаўтаў некалькі сотень берасцейцаў вадзілі карагод. Разганяць людзей прыехаў вадамёт, ужыты ўпершыню падчас пратэстаў у Беларусі. З таго часу мясцовыя называюць гэтае скрыжаванне вадамётным, а распачатую пазней крымінальную справу карагодную. Сёння ў ёй асудзілі чарговых 14 фігурантаў за арганізацыю і рыхтаванне дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. Суддзя Інна Клышпач прызначила покарання от 1,5 года хатней химии до года колонии. Дело абсолютно надуманное, неизвестно каким образом. То есть, если бы это все рассматривалось, скажем так, хотя бы с точки зрения общей логики, дело бы развалилось, еще даже не дойдя до суда. Но поскольку это все рассматривается с точки зрения политики, имеем такие выводы. Магчыма, хтосьці яшчэ маў нейкую надзею, магчыма, маладыя хлопцы нашы. Таму планавалася, што сапраўды мы падарым гэтай кветкі суддзі за гэты вырак, які яна дала. Але на вялікі жаль атрымалася тое, што атрымалася. Карагодная справа – адна з самых масавых палітычных справаў у Беларусі. У ёй праходзяць больш за 70 абвінавачаных. У тым ліку Алена і Вікторыя Лысковічы. Маці ды дачку асудзілі на 1,5 года хіміі з накіраваннем у розныя папраўчыя установы, бо яны соудзельніцы. Учитывая то, что мы самые
скажем так, страшные преступники, в кавычках, в этом обществе. Поэтому думаю, что они постараются сделать все для того, чтобы мы были как можно дальше друг от друга. У Менскім абласным суде вынесли прысуд у справе удзельнікаў тэлеграм-каналу «Армія з народам». Іх прызналі вінаватымі ў рыхтаванні да ўдзелу ў масавых беспарадках і ў рыхтаванні беспарадкаў, а Сергея Спарыша яшчэ і ў перашкодзе працы цэнтра выбаркаму. Совсем несправедливый, потому что ни в чем он не виноват. И все эти остальные ребята тоже не виноваты ни в чем. Они за правду, они правы полностью. Суддя Сергей Епіхаў, як і запрошваў прокурор, прызначыў турэмныя тэрміны. Для Антаніны Канавалавай, даверанай асобы Святланы Ціхановскай, 5,5 гадоў калоніі агульнага рэжыму. Для ейнага мужа, блогера Сергея Ярашевіча, такі ж тэрмін, але ў калоніі узмоцненага рэжыму. Блогеры Сергей Коршун і Яўген Прывалаў атрымалі 4,5 гады калоніі узмоцненага рэжыму кожны, а актывіст народнай грамады Сергей Спарыш 6 гадоў калоніі узмоцненага рэжыму. Адкрыты суд – это одна, хоть невялікая мажлівасць падтрымаць людзей. Ну, на вялікі жаль, як вы бачыце, тут нам не ўдалося патрапіць у залю паседжання, але мы просім сваяком, калі пойдзеце на спатканне, расказвайце, што людзі прыйшлі, што ніхто не забыўся, што мы з вамі і ніколі мы вас не пакінем. Пікетаванне шляхам паднятай рукі ўверх і дэманстрацыі жэсту Вікторыя. Так прагучала абвінавачанне для дваіх менчукоў – Максіма Сідарэнкі ды Александра Пуставалава. Максім на судзе растлумачыў, што яны з сябрам прыйшлі на месца гібелі Тарайкоўскага, каб выказаць сваю павагу і падтрыманне. Аднак суддзя Фрунзенскага раёну сталіцы Марыя Ярохіна палічыла віну хлопцаў даказанай і арыштавала іх на 13 сотняў кожнага. Катя Малей, Белсат. Роўна 22 гады таму знік былы міністр унутраных справаў Беларусі Юрый Захаренко. Афіцэр, які адмовіўся выконваць любы загад Лукашэнкі, спачатку лічыўся зніклым без звестак, а пасля сталі вядомыя акалічнасці ягонага верагоднага выкрадання і забойства гэтак званым эскадронам смерці. У 95-м годзе Александр Лукашенко зняў Юрыя Захаренку з пасады міністра ўнутраных справаў і пазбавіў генеральскага звання. Пасля адстаўкі Захаренко стаў сябрам аб'яднанай грамадзянскай партыі і актыўным апанентам Лукашэнкі. Перад сваім выкраданнем Захаренко заўважаў прыкметы небяспекі і казаў пра гэта сваім блізкім. Толькі праз 4 месяцы па факце знікнення палітыка распачалі крымінальную справу. Яе падаўжалі больш за 70 разоў, але безвынікова. Прадстаўнікі беларускай апазіцыі падазраюць у датычнасці да выкрадання Захаренкі былога кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Віктара Шэймана, былога міністра ўнутраных справаў Владзіміра Навумова, былога кіраўніка МУС Юрія Севакова і тагачаснага камандзіра брыгады спецназу Дмітрыя Паўлічэнку. Па-за летась Беларусь Юрый Гараўскі ў інтэрв'ю Deutsche Welle заявіў, што, будучы байцом СОБРу, удзельнічаў у выкраданні і забойстве некалькіх асобаў, у тым ліку Захаренкі. Пасля чаго расследаванне па фактах знікнення Юрыя Захаренкі аднавілі, але ўжо ў сакавіку 2020 года следства чарговы раз спынілі. Сёння ў Беларусі адзначаюць Дзень працаўнікоў тэлебачання, радыё і сувязі. Добрая нагода, каб чарговы раз паразважаць пра стан незалежных беларускіх медыяў. Журналістам, якія працуюць не на дзяржаву, а на чытачоў і гледачоў, пасля выбараў і хвалі рэпрэсіяў працаваць стала вельмі небяспечна. Як аўтарытарызм пагражае свабодзе слова, прааналізавалі на канферэнцыі ў Вільні. Надзея Бельская. Аўтарытарызм як пагроза свабодзе слова. Гэткае пытанне на прыкладзе Беларусі сёння меркавалі ў Літве. Напярэдадні ў свеце адзначылі Дзень вольнага слова і друку. Сёння ў Беларусі свята тых, хто працуе ў медыях. Мы искали предлог, чтобы сделать такую конференцию, чтобы не забыты были эти политзаключенные, эти журналисты, которые борются за свободу, которые никак, то есть режим Лукашенко никак их не отпускает на волю. Ціск незалежныя журналісты
журналістыка ў Беларусі зазнавала і раней, але апошняя выбарчая кампанія показала, наколькі далёка могуць зайсці улады ў жаданні прыкрыць рот праўдзе. Паводле рэпарцёраў без межаў, да канца 2020 года больш за 400 беларускіх журналістаў прайшлі праз затрыманне і арышт. Больш за 10 цяпер за кратамі праз крымінальны пераслед. Сярод іх і нашыя каляжанкі Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева. Любой режим, авторитарный тем более, они больше всего боятся творческих людей, импровизирующих людей, потому что им хочется иметь систему. Напярэдадні Кангрэс ЗША прапанаваў увесці санкцыі таксама супраць расійскіх журналістаў, якія неаб'ектыўна асвятляюць падзеі ў Беларусі. У прыватнасці гаворка вялася пра Russia Today. Адрозніць прапаганду ад праўды ў медыях, на думку старшыні Літоўскага саюзу журналістаў, здольны не толькі адмысловец, але і сярэднестатыстычны грамадзянин. Не надо делать упор на российские или другие какие-то государственные СМИ. Я верю в людей. И я понимаю, что люди в конечном итоге, они знают, где правда, где неправда. И я в любом случае просто уверен, что не надо бояться, что люди идиоты. Люди не идиоты. У сітуацыі ж, калі рэжым Лукашэнкі кантралюе працу медыяў, спрыяць свабодзе слова можна санкцыйным ціскам, а таксама праз міжнародную салідарнасць журналістаў і згадкі пра нашу краіну ў замежных медыях, адзначылі удзельнікі канферэнцыі. Надзея Бельская, Белсат. І ў працяг тэмы свабоды слова. Суд па кнізе «Беларуская нацыянальная ідэя», створанай з інтэрв'ю, якія прагучалі ў эфіры Еўрарадыё, спынілі. Суддзя ўзяў перапынак, каб прачытаць гэтую прызнаную экстрэмісцкай кнігу, адправіў справу на дапрацоўку, ды так і не вярнуў. За чытаннем кнігі мінула 2 месяцы, адведзеныя на прыцягненне да адміністратыўнай адказнасці. Таму цяпер Ягор Старавойтаў, якога абвінавачвалі ў захоўванні экстрэмісцкай літаратуры, не будзе прыцягнуты да адказнасці. Але гэта не азначае, што кніга «Беларуская нацыянальная ідэя» перастане лічыцца экстрэмісцкаю. Заключэнне экспертнай камісіі дзейнічае надалей. Таксама не паспелі ў адведзены тэрмін прачытаць і правесці экспертызу кнігі Альгерда Бахарэвіча «Сабакі Еўропы». У гэтым рамане беларуская мытня надалей шукае прыкметы экстрэмізму, а экспертызу працягнулі яшчэ на 20 дзён. Дзяржаўная установа «Менск-канцэрт» плануе набыць 4000 чырвоных і зялёных геліевых балонікаў, каб урачыста выпусціць іх у паветра на святкаванні 9 траўня. Кошт закупу 8000 рублёў. Грамадзяне стварылі петыцыю супраць марнавання сродкаў. Стваральнікі петыцыі заклікалі Менгарвыканкам і камітэт аховы навакольнага асяроддзя забараніць такі дарагі запуск паветраных шарыкаў, які можа негатыўна адбіцца на флоры і фауне. Петыцыю падпісалі больш за 1700 чалавек. Першым на зварот грамадзян адказаў Менскі гарадскі камітэт прыродных рэсурсаў і аховы наваколля. Чыноўнікі рэкамендавалі Менгарвыканкаму разглядзець альтэрнатыўныя варыянты святочнай праграмы. Ёсць у Беларусі з'явы, якія немагчыма зламаць, забараніць і забыць. У тым ліку старажытныя традыцыі. І вось у вёсцы Пагост Жыткавіцкага раёну правялі старажытны абрад, прызнаны сусветнай спадчынай ЮНЕСКО – юрыеўскі карагод. Каб зямля ўрадзіла і хлебам узнагародзіла, трэба вады з неба. Таму і клічуць людзей святога Юрія, каб той выпусціў дождж. Белсат таксама пабываў на свяце. Это у году 2 Юрии, и оба 2 дурни. Говорят, один голодный, а другой холодный. Холодный осенью, а эти голодные, что уже сейчас весной нема ничего. Уже... Дарим кусочок хлеба в землю и просим, бо без Бога не до порога. Просим у Бога отмыкнуть землицу, выпустить росицу. Специально, як робили продки, так и робим мы. Ничего не изменяется, такая же самая ежа, такие же самые песни, такие самые танцы.
ранее собирались на карагод со всей вёсцы. Кто-то нес яйки, кто-то нес масло. Это общинный хлеб назывался. Общиною собирали, общиною замешивали. У нас дети живут этим, они расстраиваются, когда не принимают удел в обряде. И они уже знают, каждый свою роль знает. Больш навінаў на нашай старонцы belsat.eu, але апошнім часам Міністэрства інфармацыі яго блакуе, таму запрашаем на сайт люстэрка beltv.info. А для мабільных прыладаў ёсць аплікацыя Belsat News. Яе не заблакуюць. Спадарства, сёння пятніца, таму праз момант вас чакае праграма «Антыфейк» – лукавыя навіны пра тое, як Беларусь захоплівае новыя рынкі. А потым, без акрэдытацыі, пра сталінскія замашкі Лукашэнкі і чырвона-зялёны шторм на ўсіх паверхнях. З вамі быў Ярослаў Сцешык. Да сустрэчы.